Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук. Мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі і працягнем гэтае абмеркаванне мы з маімі госцямі. Гэта віцэ-спікерка координацыйнай рады, чаліне фракцыі «Моладзевы наступ», лідарка спісу «Наступ» на выбарах у координацыйную раду 4-го склікання Ліза Прокопчык. Прывітанне, Елизавета. І прадстаўніца па справах моладзі і студэнцтва аб'яднанага пераходнага кабінета Маргарыта Ворыхова. Прывітанне, Марго. Добрага весенняга дня. Паколькі Ліза тут ужо села во главе стола, ужо адчувае сябе начальніцай, ну яна і так начальніца, а тут кажа, зараз будзе координацыйная рада 4-го склікання, я тут прэтэнзія на спікерства, лідарства, дыктатарства, наступа і ўсё астатняе, таму мы паспрабуем трошечку ёй тут крылышкі-то падрэзаць. Дзякуй. І будзем на іншую тэму, хаця і пра гэту таксама. Але я найперш хацеў бы, Марго, да цябе звярнуцца. Як да чалавека, які перыядычна адкрывае ногой дзверы па парламенцкай асамблеі Савета Еўропы. Але ветліва? Ну, конечно, ветліва. Ветлівы чалавек, як і ўсе беларусы і беларускі. Я ведаю, што на наступным тыдні чакаецца чарговая сесія парламенцкай асамблеі, што дэлегацыя беларуская таксама будзе там прысутнічаць. Можа быць, ёсць якія-небудзь інсайды, што там чакаць, можа, што цікавага, увогуле, з чым едзеце? Так, канешне. Ну, мы насамрэч уже адчуваем там сябе больш звыкла, і для нас гэта такая чарговае паседжанне Рады ПАРЭ. У гэты раз гэта будзе паседжанне, якое не будзе там мець нейкай прысвечанай тэматыкі, але ў нас ёсць у нашай позве правядзенне сайд-эвента, які будзе прысвечаны супрацьдзеянню рускаму свету. Ён будзе праводзіцца ў партнерстве з рознымі дэлегацыямі, з украінскай дэлегацыяй таксама, з літоўскай дэлегацыяй, з латвійскай дэлегацыяй. Мы будзем распавядаць пра то, які ўплыў зараз мае Расія на адукацыю ў Беларусі, на палітыку ў Беларусі і як з гэтым мы будзем бароцца надалей. Ну, таксама запланаваны сустрэчы з рознымі дэлегацыямі, будзем прасоўваць беларускую позву, распавядаць пра то, якія зараз праблемы ёсць у розных краінах і змагацца за тое, каб умовы для пражывання беларусаў у гэтых краінах былі палепшаныя ў будучыні. Ось, дарэчы, добрая такая пераемнасць стрымаў у нас атрымліваецца. У папярэднім стрыме у нас была сацыялагіня, координатарка даследаванняў Цэнтра новых ідэй Дар'я Урбан, дзе яна расказвала пра іх новае даследаванне, якое найперш тычыцца моладзі, якая жыве ў Беларусі, якія там настроі, якія чаканні, якія перспектывы і гэтак далей. Там, дарэчы, вось мы абмяркоўвалі, што ось тое, што как бы ёсць праблемы з адукацыяй, вельмі мала хвалюе моладзь у Беларусі. Але вот калі мы кажам пра уплыў на адукацыю, у тым ліку рускага света, як вот вы можете адсюль змагацца з гэтым уплывам? Ну, напрамую, можа, і не можам змагацца з тым, што, напрыклад, мы не можам уплываць на праграму ў школах, мы не можам уплываць на праграму ва універсітэтах, але можам прапаноўваць іншыя магчымасці для беларускай моладзі атрымліваць адукацыю, напрыклад, у онлайн-фармаце, дазваляць ім атрымліваць адукацыю ва універсітэтах Еўропы наўпросткі праз тое, што яны могуць з Беларусі падаваць туды дакументы і потым пераязджаць у краіны ў развязу. Гэта адны з такіх магчымасцей, якія зараз ёсць. Таксама ёсць зараз онлайн-магчымасці, якія адкрываюцца з аб'яднанага пераходнага кабінету. Гэта курсы, гэта онлайн-трэнінгі, гэта онлайн-адукацыя агулам, якая дасяжна зараз у Беларусі. То бок мы ўплываем не наўпрост, а праз такія прапановы іншых магчымасцяў для беларускай моладзі, каб яны самі мелі магчымасці змагацца з гэтым рускім светам, калі ў іх ёсць да гэтага прага. Ну, гэта выдатна. Слухай, але ўсё ж таки вот гэты івент хай і у супольны з украінцамі, літоўцамі, кім там яшчэ? Латвійцамі, там будуць розныя, да. Ну, это парламенцкая асамблея Савета Еўропы, якая і так адметная тым, што яна умее выказваць заклапочанасць і как бы прымаць рашэнні, рэзалюцыі, якія нікім не выконваюцца. Ну вот правядзеце вы там гэты івент, і што?
Ну гэта адзін пункт гледжання, так, але гэта таксама і пляцоўка для таго, каб розныя гэтыя краіны, на якія ўплывае рускі свет праз свае механізмы на палітыку, то бок гэта не толькі адукацыя, гэта таксама і проста прысутнасць. Напрыклад, калі мы згадаем прыклад Малдовы, пра выбары, якія адбываліся ў прошлыя гады, калі мы бачылі, як Расія спрабавала праз розныя механізмы, праз медыа, праз тое, што яны выкупалі інфлюенсераў сваіх, якія працавалі ў Малдове на малдоўскі медыапрастору і спрабавалі людзей перавесці на бок галасавання за партыі, якія падтрымлівалі збліжэнне з Расіяй. То бок гэта такая пляцоўка для нас, каб абмяркоўваць гэтыя тактыкі, якія выкарыстоўвае Расія, таму што яны насамрэч вельмі падобны адно да адной у гэтых розных краінах. То бок мы бачым адны і тыя ж прымеры механізмы, якія выкарыстоўвае Расія адносна і Беларусі, і Латвіі, і Літвы. Тая ж самая стратэгія, тая ж самая метадычка, якую яны выкарыстоўваюць ад адной краіны к другой. І гэта для нас магчымасць абмеркаваць то, які мы бачым гэтыя прыклады механізмы, якія яны выкарыстоўваюць, і разам шукаць нейкія інструменты для таго, каб аб'яднана дзейнічаць, супрадзейнічаць гэтым механізмам, якія яны прымяняюць у гэтых краінах. Да вас, шаноўнае пытанне. Ліза, у мяне было такое ўражанне складывалася, асабліва калі я там часам слухаў ці там глядзеў, сачыў за дзейнасцю каардынацыйнай рады, што цябе гульня ў гэтай палітычнай пясочніцы ўжо надакучыла, стаміла, што ты ўжо не бачыш ніякіх перспектыў, разачаравалася. Так гэта ці не? Ну, дакладна не так, але просто калі казаць пра песочніцы і гульні, ну, мне просто сам як бы вординг так не падабаецца. Мне не падабаецца, што ўсе лічаць, што мы ў нешта гуляем. Я асабіста лічу, што ад нашых дзеянняў ўсё ж такі залежыць не толькі там маё жыццё на сёння і заўтра, так, чым я буду займацца, ад гэтага залежыць жыцці вялікай колькасці людзей, беларусаў, якія сядзяць, іх бацькоў, іх нейкіх іншых родзічаў, агулам будучыня краіны. Таму мне просто не падабаецца, што ўсе быццам бы думаюць, што мы вось гуляемся, так, і ў тым ліку каардынацыйнай радзе. І мне сам падыход гэта не падабаецца, што мы вось быццам бы гуляемся, але я б не хацела, каб мы просто гуляліся. Слухайте, тут некаторыя наши гледачы, ну, да прыкладу, Вожык Патрыёт, перакананы, што мы тут зараз будзем размаўляць пра выбарчую кампанію, пра праграму наступа, пра ўвогуле план дзеянняў. Я адразу скажу, мы зараз пра гэта у гэтыя тэмы паглыбляцца не будзем. Не таму, што там я не хачу, там ці я там баюся, ці яшчэ што-небудзь. Два моманты ёсць. Па-першае, у нас ёсць пра што паговорыць апроч гэтага. Па-другое, у пятніцу у нас будуць дэбаты на Еўрарадыё. Першы, дарэчы, першы дэбатны дзень, у якім будзе браць удзел Ліза Пракопчык з аднаго боку і з другого боку Тацяна Мартынова. Так што усе пытанні датычна праграмы наступа, там праграмы спісу Мартынавай. Давай, Вожык, не сёння вось сюды пісаць, а нет, ты можаш как бы для сябе дзесьці там занатаваць, каб у пятніцу раз і адразу скідаваць гатовыя тэксты. А сёння можа быць трошачку па іншых тэмах, якія мы будзем закранаць. Ліза, ўсё ж таки пра тваё бачанне вынікаў ад дзейнасці у каардынацыйнай радзе, потому что я думаю, что і табе не раз задавалі, і чытала ты ў каментарах там, і можа быть нават мы с тобой абмяркоўвалі гэта, калі задаецца пытанне: слухайте, ну я ўсё разумею, ну могуць там пагуляцца, але що тут выстаўляць? Вот такая карысць простым беларусам, ну простым это там как бы, потому что можа простым, можа не простым, вот беларус ад каардынацыйнай рады. Что ты отказываешь в таких выпадках? Я отказываю, что простых беларусаў не бывае. Ну, гэта зразумела. Добра, а про карысць? А про карысць? Звычайна я отказываю про тое, што каардынацыйная рада гэта не маналітная арганізацыя у адрозненне ад ДПК і ад офіса, калі вось яны ўсе сабраліся, так, і як бы працуюць па адным кірунку, пад адным кіраўніцтвам, разумееш, Марго, прабач. Ну, допустим. Так, я зараз раскажу сваю думку, будзеш потым мне адказваць. Але каардынацыйная рада гэта арганізацыя, якая састаіць з вялікай колькасці розных палітычных груповак. Зараз у нас 8 фракцый недзе, 6-8, там сходзілі, прыходзілі, ўжо цяжка даведацца. Віцэ-спікер. Прабачце.
Вось і гэтыя людзі там не гледзячы на розны памер фракцый, на розныя ідэі, на розную актыўнасць, на розную уключанасць у працэсы, яны як бы маюць розны ўплыў, і мы, акрамя таго, што там адзін з адным махаемся ў той жа каардынацыйнай радзе, так, яшчэ ідзем у офіс нешта расказваць, як правільна, ідзем да ОПК расказваць, як правільна, яшчэ ездзім да партнёраў міжнародных таксама, яшчэ там расказваем, як правільна. І гэта як бы цяжка, карацей, вось так маналітна разважаць пра тое, чаго дасягнула ці не дасягнула каардынацыйная рада. Каардынацыйная рада як пляцоўка для выпрацоўкі пэўных рашэнняў для мяне ўсё яшчэ выглядае магчымай. Я веру ў тое, што гэта магчыма. Я як бы магу расказваць пра тое, чаго дасягнуў ці не дасягнуў наступ. Мы там, правда, недзе ў верасні апошні раз так пераглядалі сваю праграму з папярэдняга склікання і вырашылі, што недзе на 70-80% нават мы як бы справіліся з тым, каб свае абяцанкі выканаць. Дарэчы, я адразу па ходу устаўляю просто. Беларуская сарока піша: дзейнасці 0 ад Лізы і астатніх у наступе. Ну, добра. Я не ведаю. Вось я прыйшла на яе рада ножкамі тут на метро. Ужо дзейнасць. Калорыі сажжаны. Але, ну так, як бы, я думаю, што мы падрабязней і на дэбатах тых жа я агучу. Магу сёння яшчэ агучыць, што там нас было 8 чалавек у наступе, наша фракцыя адзіная, якая, напэўна, не змяніла ніводнага чалавека, і мы працавалі ўвесь час як адна каманда. Наша фракцыя, напэўна, адзіная, якая якраз па нейкім каштоўнасным прынцыпе збіралася і збіраецца па сёння. Наша фракцыя адзіная, якая сапраўды змагалася там з польскай бюракратыяй, не проста гэта былі нейкія заявы, а як бы мы вось хадзілі, абівалі парогі і па канкрэтным пытанні. Па канкрэтным пытанні, па пытанні настрафікацыі, па пытанні у тым ліку не толькі мы пра студэнтаў звычайна размаўлялі, я агулам рабіла такі велічэзны, там падаецца дакумент на 100 сторонак з аналізам таго, якія змены адбыліся ў заканадаўстве аб іншаземцах у Польшчы. І гэта, ну, як бы, і гэта бясплатная праца, але мне падаецца, яна ўсё роўна праз тое, што яна бясплатная, не менш каштоўная. І так, і я як бы реально атрымліваю асалоду, калі гэтым займаюся, і таму я і хачу гэтым працягваць займацца. Марго, хотела нешта добавіць ці паправіць? Не, ну агулам просто мне я бы дадала да прошлага тэзісу пра тое, што КР гэта не пляцоўка для таго, каб вучыцца, таму што такое палітыка гэта не школка для маладых палітыкаў і не для маладых палітыкаў таксама. Я гэта любя сказаць нашыя палітыкі, некаторыя з іх. Гэта пляцоўка, якая дапамагае і можа быць стаць інструментам, які будзе менавіта ўплываць на ўсе дэмакратычныя сілы і менавіта абіраць тых, хто ці прызначаць тых, хто будзе выконваць нейкія рашэнні, якія будзе прымаць каардынацыйная рада. То бок гэта такая пляцоўка, якая павінна стаць адным з гэтага трохвугольніка дэмакратычных сілаў, калі яна будзе ўсё ж такі працаваць так, як яна задумана, таму што зараз яна так не працуе, на жаль, і гэта тое таксама, што мы плануем змяніць у наступным скліканні каардынацыйнай рады. Вожык патрыёт хутка сарыентаваўся, зняў свае пытанні наконт праграмы наступа, але ўсё ж таки знайшоў чым зачапіць Лізу, а можа і не толькі яе, а ўвогуле как бы чытаю. Елизавета сама казала, што дэм-сілы не маюць уплыву на беларусаў, а любы студэнт у Беларусі мае большы уплыў. А цяпер мы чуем, што ад дэм-сілаў залежаць беларусы. Не атрымліваецца супярэчнасцяў? Не атрымліваецца. Як бы, я ўсё яшчэ стаю на тым, нават, што і сёння так, адзін студэнт у БДУ мае дакладна больш уплыву там, на сітуацыю ўнутры краіны за дэмакратычныя сілы, але мы агулам просто на сабе трошки іншую ролю так пераймаем. Па-першае, шмат хто з дэмакратычных сілаў часта такім заяўляе сабе нейкім маральным камертонам пра тое, што правільна ці неправільна рабіць. Мы якраз такі ідзем у каардынацыйную раду і агулам, мне падаецца, займаемся палітыкай як наступ, тому што мы
не ведаем як правільна, так мы хочам зрабіць просто як лепш для беларусаў, як лепш для Беларусі, і не просто вось казаць там мы будзем сидзець і чакаць, стаяць і чакаць, пакуль все зменіцца, нам трэба выстаяць, нам трэба выжыць і гэтак далей. Мы сапраўды хочам дзейнічаць для того, каб змены набліжаць, а не просто іх чакаць. І так у сённяшнім выглядзе я думаю, што дэмакратычныя сілы мала маюць уплыву. І гэтая фраза яшчэ нават была сказаная калі 9 жніўня, так вось у папярэдняга года, і ну тады якраз шла такая, як па мне, можа Марго тут мяне выправіць, адмова ад офіса і АПК пра саму стратэгію Злучаных Штатаў па вызваленні палітвязняў. То бок гэта такая тады якраз была так першыя вялікія вось гэтыя былі вызваленні хвалі. Тады якраз з'явіўся гэты наратыў пра тое, што гэта не вызваленне, гэта прымусовая дэпартацыя. Я калі што не адмаўляю, што гэта прымусовая дэпартацыя, просто гэта таксама і вызваленне. І так, мне як бы падаецца, што якраз такі дэмсілы штодня сабе вось гэтую адказнасць праз вось гэты маральны камертон, якраз такі яны гэтую адказнасць сабе і здымаюць, тому што яны кажуць, што мы ведаем як правільна там не супрацоўнічаць ні з кім не размаўляць, і мы тыпу просто будзем вось з высока паднятай галавой сядзець і чакаць, пакуль усё адбудзецца. Мы лічым, што гэта як бы мне не шкада трошки сваю гардыню прыжаць, калі гэта там палепшыць жыцці тысяч беларусаў. Марго, я не сказаў на пачатку, но калі я не памыляюся, ты ж таксама у спісе наступа. Так, на другім месцы, так. І вось глядзі, што падчас мінулых выбараў Коардынацыйную раду, што ўжо падчас гэтых выбараў закідваюць чамусьці выключна аднаму латушку. Што як это так? Ты там міністр у аб'яднаным пераходным кабінеце, а ідзеш у Коардынацыйную раду, ці нема тут супярэчнасцяў і супадзенняў інтарэсаў і гэтак далей, што не можа такого быць. Ён пастаянна адбіваецца, прыводзячы, напрыклад, там польскі парламент, польскіх міністраў і гэтак далей. А што мы маем? Ну, фактычна, міністарка таксама. Ну так, атрымоўваецца так. Ну, а мы маем яшчэ сёлета і яшчэ адну міністарку, Алісу Рыжычэнку, якая таксама ідзе на выбары. І што вы скажаце? Што наконт супадзення інтарэсаў, супярэчнасці? Ну, насамрэч, тут я буду вымушана падтрымаць наратыў, які прасоўвае Павел Латушка, як гэта ён рабіў на прошлых выбарах, таму што на прошлых выбарах я таксама шла як бы не проста як я як персаналі, як актывістка, але таксама я была і з'яўляюсь часткай зараз офіса Святланы Ціханаўскай, то бок это ўсё яшчэ сумяшчэнне пасадаў. І на прошлых выбарах таксама нагадаю, што шла Аліна Коўшак, якая была на той момант займала пасаду міністркі прадстаўніцы па нацадраджэнню. У гэтым годзе гэта будзе яшчэ і Вольга Зазулінская, якая займае таксама пасаду прадстаўніцы па сацыяльнай палітыцы ў аб'яднаным пераходным кабінеце. То бок у нас усіх большасці ёсць такое, большасць аб'яднанага пераходнага кабінету прадстаўнікоў будзе спаборнічаць на выбарах у Коардынацыйную раду. Па вялікаму рахунку сюды ж можна падцягнуць нават лідара спісу «Еўрапейскі выбар». Ну так, Валерий Мацкевич, да. аб'яднанага пераходнага кабінету. Так, але яго такая менш палітычная пазіцыя, чым у прадстаўнікоў, але ўсё ж такі ён прадстаўляе таксама АПК. То бок у нас зараз вось такі спіс «Еўрапейскі выбар» гэта такая канцэнтрацыя прадстаўнікоў аб'яднанага пераходнага кабінету зараз. Але насамрэч гэта мне падаецца вельмі здаровы такі момант, таму што тут таксама паўтару аргумент Павла Латушкі, таму што лічу яго вельмі добрым у розных парламентах розных краінаў свету, развязу прадстаўнікі міністэрскага апарату, яны насамрэч вызначаюцца з той партыі, якая перамагае на выбраць. Там фарміруецца кабінет міністраў з тых палітычных сіл, якія перамагаюць на выбарах. І ёсць выпадкі, іх даволі шмат, калі гэта прадстаўнікі міністэрстваў, яны выбіраюцца менавіта з тых партый, то бок тыя парламентары, якія праходзяць у парламент, не ўсе, не ва ўсіх краінах так, але яны прызначаюцца на пасады міністэрскія. І гэта не канфлікт інтарэсаў, гэта прадстаўніцтва менавіта той палітыкі, якую прасоўвае нейкая партыя. То бок калі там, напрыклад, пераможа наступ і будзе прасоўваць сваіх міністраў ці там міністраў на пасады, мы зможам таксама прапанаваць
прапанаваць кагосьці на там пасаду у аб'яднаным пераходным кабінеце, рэкамендаваць ці не рэкамендаваць працягненне мандату розных прадстаўнікоў. І гэта нармалёвы працэс фарміравання парламенту. Ну вось можна тут дадам, тому што не вельмі нармалёвы. Ну просто звычайна ўрад жа фармуецца пасля таго у такіх сітуацыях, калі абраўся ўжо парламент і ім. Вот я акурат таки хотел сказать, ці плануеце памяняць, паламаць схему эту, бо фармуе абраны парламент, фармуе ўрад. Так, у нас пакуль такой магчымасці няма, і я не ўпэўненая, што у нас просто падаецца па тым жа зараз будуць так, мы толькі один раз на год слухаем і раз на год пасля справаздачы можам там рэкамендаваць падаўжэнне мандату либо не рэкамендаваць падаўжэнне мандату, таму пакуль гэта працуе так, улічваючы, што мы гэты пратакол узаемадзеяння колькі гады 2 выпрацоўвалі. Так, я вельмі хвалююся, што у нас не атрымаецца гэта змяніць, але я думаю, што мы паспрабуем гэта змяніць. Гэта адно з адзін проста з прынцыпаў таго, як насамрэч тады мусіць гэта працаваць, калі каардынацыйная рада ўсё ж таки набывае тую ролю, дзе яна сапраўды можа на нешта ўплываць не толькі нейкімі заявамі і не толькі пасядзеўшы недзе на сустрэчы побач, але як бы і прызначаючы выканаўчыя органы. Ну і прэцэдэнт жа такі быў у прошлыя гады, калі каардынацыйная рада не рэкамендавала працягненне мандату Азарова, яго знялі з пасады. То бок усё ж такі гэта у тэорыі і ў практыцы мы маем кейс, калі гэта пратакол, ён неяк спрацаваў у тым фармаце, якім ён павінен быў працаваць. Таму у гэтым годзе, мне падаецца, у каардынацыйнай рады, якая будзе нова абраная, будзе магчымасць ці рэкамендаваць, ці не рэкамендаваць працягненне ці не працягненне мандату бягучага складу аб'яднанага пераходнага кабінету. Але вот глядзіце, якая моладзь прадуманая і практычная. Дзе выгадна тое, што кажа Латушка, то яны кажуць: о, Латушка маладзец, правильно сказаў. А у другі бок павярнуліся: ой, аўтарытарызм разводзіць Латушка у каардынацыйнай радзе, от там не тое, не гэтае. Мы вельмі шчырыя людзі. Калі нехта нешта добра робіць і кажа, мы кажам: зрабілі добра, сказалі добра. Калі дрэнна, мы кажам дрэнна. І гэта як бы ніяк, асабліва калі мы кажам пра дэмакратычныя сілы, не ўплывае там на нашу згоду ці незгоду супрацоўнічаць у тым ліку з гэтым. Тым не менш, я бачу зараз па вашых настроях, што вы рыхтуеце палацавы пераварот. Палацавы? У нас ужо палацы. Ну, калі карыстацца тэрмінамі Яўгена Магды, які сказаў, што беларускія дымсілы пабудавалі ў сябе каардынацыйную манархію, то как бы палацавы пераварот, хочаце княжну пазбавіць, там, ці скажем, выцягнуць з-пад яе ўплыву як мінімум каардынацыйную раду, да? Ну, відавочна. Па-першае, так. Каардынацыйную раду дакладна. Хацелася б, каб гэта быў значна больш самастойны орган. Гэта першае. Другое, напэўна, Светлану мы чапаць не будзем. Так, Марго? Мы можам паразмаўляць, ну і офіс яе дакладна. Калі мы проста кажам пра вось гэтыя прынцыпы фармавання ці нефармавання кааліцыі ўрадаў, то відавочна, што тут камусьці прыйдзецца падвінуцца, калі там большасць ці кааліцыя большасці зменіцца неяк значна. Тут проста важна разумець, што мы не супраць аб'яднанага пераходнага кабінету, мы не супраць офісу, мы не супраць Святланы Ціханаўскай. Мы за тое, каб інстытут каардынацыйнай рады быў незалежным, самастойным і мог і ўплываў на працэс прыняцця рашэнняў у дэмакратычных сілаў на больш станоўчай позе. Это яны так спрабуюць адвесці падазрэнні ў сваёй праофіснасці. Я да гэтага дачынення не маю. Я маю. Так. То бок супрацоўніца офіса, якая хоча паказаць, што яна не праофісная ў дадзеным выпадку. Не, зусім не. Марго не... Так, давайте шчыра. Марго не праофісная. У тым сэнсе, яна працуе ў офісе, правильно? Офіс гэта не нейкая партыя, не нейкі ідэалагічны рух. Таму, так Марго працуе. Марго хоча зрабіць працу офіса, кабінета лепш. Мы будзем ёй у гэтым дапамагаць. І каардынацыйная рада. І каардынацыйная рада, гэта дакладна. Гэта мы ўсе хочам. Бачыце, як адна за адну ты заступаюцца. Вы мне лепш скажыце, а што это за вас так заступіўся ці ўпісаўся Бабарыка раптам?
Слухайте, я думаю, что я скажу так, я скидывала команде Віктора Бабарыкі наши каштоўнасці, нашу праграму, пакуль яшчэ мы нават не былі зарэгістраваныя, наш маніфест, які мы публікавалі. Я так разумею, што ён прачытаў, зразумеў, што мы просто каштоўнасна блізкія, тому што я не ведаю, Марго, можа, была у меня просто не было яшчэ магчымасці як бы асабіста з ім паразмаўляць, хоць мы ўжо там на некаторых івентах бачыліся просто, але неяк не знайшла повода падысці, так. І таму я думаю, што так, што гэта вось якраз такі прыклад каштоўнаснай падтрымкі, так. Гэта не пра нейкія, не ведаю, не пра нейкую палітычную ўладу, то бок над намі ніякай палітычнай улады ні Віктор Бабарыка, ні ягоная каманда не мае. І мы над імі таксама, калі шчыра, так. Мы, як бы, самі па сабе, але вельмі ўдзячныя за падтрымку. Гэта для нас таксама было даволі нечакана. Можна я выкажу пэўны сумнеў у ваших апошніх выказваннях і сцвярджэннях, таму што можна, конечно, заявляць: дзякуй спадару Віктару за падтрымку, мы там нічым не абязаны, ён уплыва не мае, а потым раз і на трэцюю пазіцыю ў спісе паставіць Краўцова на пятай. Ну на пятую, ну добра, ну ўсё адно чалавека, які перад гэтым казаў: да мне вот это вот дэлегацтва не патрэбна, я не пайду, і тут вот раз Бабарыка выказвае падтрымку наступу, і ў спісе з'яўляецца Краўцоў. Ну, мы бы Івана не выкінулі, улічваючы, што ён у нашай камандзе як бы ўжо з папярэдняга часу, так, ён падтрымліваў з намі кантакт у любым выпадку, то бок калі б мы сказалі: Іван, ну слухай, нас ужо Бабарыка падтрымаў, нешта мы не хочам. Хопіць нам ужо падтрымкі, да? Так. Але Іван, так, ён сапраўды спачатку не хацеў ісці, але бліжэй, не ведаю, можа за пару тыдняў да ўжо рэгістрацыі спісу ён сказаў, што хацеў бы паспрабаваць якраз быць проста дэлегатам, паглядзім, ці не схлусіць ён нам, так, ці пойдзе яшчэ ў сакратарства яшчэ і на 4-й тэрмін, але я думаю, што яму дэлегатам больш нават спадабаецца быць, калі шчыра. Я думаю, што ведаючы так троху амбіцыйнасць Івана, што віцэ-спікерства як мінімум. Ну, паглядзім, я просто пахвалюся, што яго не абяруць, калі шчыра. Але мы, калі Іван вырашыць, мы яго падтрымаем у гэтым цяжкім рашэнні. То бок, то есть, калі ён выставіць сваю кандыдатуру, то вы яго падтрымаеце. Ну, калі не будуць у нас лепшых прапановаў, калі у нас. Іван, чувствую, што ўсё ж таки тут какая-то вот такая... Івана мы любім. Все, мы всіх любім. У нас класная каманда. Я тут... Гэта все жарты, так? Я лічу, што Іван годны таго, каб быць на 5-м месцы. Шкада, я думаю, шкада, што просто спіс насамрэч Віктор Бабарыкі не пайшоў просто як партыя разам. Гэта, напэўна, я думаю, што і Івана у нас бы пераманіла трошкі ў іншы бок, і у нас бы не было Івана, на жаль. Але пакуль мы кадрамі не раскідваемся, мы трымаемся за ўсіх, пакуль гэтыя людзі з намі працуюць, пакуль гэтыя людзі падзяляюць нашай каштоўнасці, мы ўсім рады. Ну і таксама нагадаю пра тое, што ён жа і на прошлых выбарах з намі ў спісе ўшоў на 9-м месцы. То бок такі пад'ём за год, за гады працы, але ён і падтрымліваў нашу каманду на працягу гэтых гадоў і быў актыўным, ну, там нашим сябрам, там таксама, таму што мы каманда такая вельмі блізкая, шчыльная, супрацоўнічаем адно з адным і падтрымліваем адно аднога, таму мне падаецца, гэта проста такое падзяленне каштоўнасцяў, ну і ён дзейнічае як самастойны актывіст. Так. І таксама і Віктор Бабарыка гаварыў пра тое, што ён свае рашэнні прымае самастойна, то бок там я не ведаю дынамікі ў камандзе, але падаецца, што гэта былі незалежныя адно ад аднаго рашэння. Атрымліваецца такі хітры ход самому, маецца на ўвазе Бабарыку, не пайсці на выбары, але паўплываць ускосна. Калі ласка, то бок я не... Ну, глядзіце, гэта ж псіхалогія, ён вас падтрымаў, вы будете адчуваць да яго пэўную ступень удзячнасці. Мы удзячныя. Ну, у сэнсе, дзякуй. Мы удзячныя. І таму, калі там тут прыходзіць Іван Краўцоў і кажа: тут Віктор Дмітриевич попрасіў, каб вот за гэта прагаласаваў наступ такі-то вот рашэнне вот таким чынам. І так, ну мы ж там как бы удзячныя. Не, наша удзячнасць скончваецца на шчырым дзякуй. Я вам магу таксама гэта шчыра сказаць. І нешта людзі, як бы,
я вельмі паважаю Івана, Іван вельмі актыўны чалавек, але нешта людзі пераацэньваюць трошкі Івана. Марго тут можа, мне падаецца, што мы просто з Марго мы больш шырока кардыналем там у наступе за Івана Краўцова. Так, что-то тут проговорилось. Марго тут можа больш сказаць, хотела сказаць Ліза. Не, Марго не больш. Про ўплыў Краўцова. Ну-ка. Не, так про гэта і як бы размова, што Іван Краўцоў мае ўплыў шэрагавага сябра наступа, так? Не больш, не менш. То бок любы чалавек іншы з тых 13 чалавек, яны маюць той самы ўплыў. Просто што мы там, не ведаю, я, Марго, Яўген Карула, мы значна больш як бы ва ўсе працэсы ўключаны, і праз гэта можам там, напэўна, на большую колькасць рэчаў уплываць, што ўнутры наступа, што просто ў Каардынацыйнай радзе. Але як бы не ведаю, як бы Іван Краўцоў добры чалавек, вельмі актыўны. У нас з усіма, напэўна, ва фракцыі уже у кожнага з кожным былі спрэчкі, мы там не ведаю, мы не просто іх не выносім, мы іх заўсёды неяк унутры вырашаем і вырашаем эфектыўна, як мы можам пабачыць, праз тое, што мы не разваліліся і нават перасабраліся неяк. Усе тыя людзі, якія былі з намі і працавалі з намі 2 гады ў Каардынацыйнай рады, дзе з намі засталіся і з намі ж пайшлі зараз на новы тэрмін. Карацей, у нас вельмі добрая камунікацыя, і я разумею, што гледзячы на ўсе астатнія дымсілы, гэта цяжка паверыць, але наступ як бы проста змог у камунікацыю. Калі трэба некаму, можам і навучыць, можа, каб вы зразумелі, як гэта крута, шчыра размаўляць адно з адным. Слухайте, ну вот глядзіце, быў моладзевы наступ, і гэта зразумела, там маладая каманда, ну, са складу маладых людзей у параўнанні там з іншымі, да, там можна, конечно, было там сказаць, ну, там Лапко не такі ўжо і малады, ці Краўцоў не такі ўжо. Не, як это кажуць у нас у чаціку, да, без негатыву. Так, без негатыву у нас у чаціку. Але, ну, зразумела, час прайшоў, ужо как бы далей называцца моладзевым наступам, калі не абнавіўся, не амаладзіўся склад, а людзі ў прынцыпе тыя ж самыя, ну, ўжо не камільфо, сталі проста наступ, але калі казаць пра моладзь, вот ці ёсць у моладзі сучаснай, ну, троху маладзейшых за вас людзей, таких, якімі вы былі 2 ці 3 гады таму, уплыў на дымсілы сёння. Вот як вы ацэньваеце рэальна эту сітуацыю? Ну, Марго тут можа больш расказаць. Мне падаецца, што вось акрамя наступу асабліва проста гэтым і ніхто і не займаецца, так? Я маю на увазе нейк інстытуцыяналявана, так, што мы просто так атрымалася, што вось мы сабраліся, там маладыя людзі, і вось мы былі зацікаўленыя менавіта ў тым, каб уплываць на дэмакратычныя сілы. Ну і як бы гэтым і займаемся. Можа яшчэ там некаторыя такія вялікія сеткавыя арганізацыі, як Беларускі нацыянальны моладзевы савет рада, так, можа і займаецца гэтым, таму што, ну, яны прадстаўляюць вялікую колькасць арганізацый. Але падаецца, з моладзі гэта ўсё, і у нас гэта падаецца таксама ў праграме, ці можа ў маніфесце недзе прапісана, што мы, ну, есть такая праблема агулам у дымсілах, што буйныя актары ўспрымаюць моладзь альбо як будучыню, так, што вось калі-небудзь яны прыйдуць, а пакуль яны вось няхай павучацца, там паходзяць у нас 6, альбо як рэсурс, тыпу, які вось можна, бескаштоўная валантэрская сіла, так, і можна даць і пасты напісаць, і відосы паздымаць, і там, ну, карацей, просто такая, як па мне, не вельмі просто таксама раўнапраўная камунікацыя. І мне падаецца, што вось якраз за КР2 і КР3 мы просто наступам трошки, як мінімум да сабе, можа і да іншых, спадзяюся, і да іншых маладых людзей, мы паднялі вось гэты ўзровень стаўлення, так, што не трэба ставіцца да нас як просто да нейкіх там недасведчаных ці бязглуздых маладзёнаў, якія вось просто, ну, хочуць усяго добрага і супраць усяго дрэннага, а мы вось толькі ўжо бачылі, так, мы там мітынгі з 96-го года арганізуем, вы яшчэ не нарадзіліся нават, таму ўжо мітынгі арганізоўвалі. І вы як бы ну, просто як да невартых, так. Гэта змянілася, падаецца, як мінімум да наступу, і спадзяюся, у горшы бок гэта ўжо змяняцца больш не будзе, таму што гэта былі цяжкія часы, я мякка вам скажу. Ну, але ўсё яшчэ не ідэальна, але мы будзем працягваць таксама. Гэта адна з такіх проста як каштоўнасцяў для нас, моладзь, як тыя, які мы бачым патэнцыял і зараз, і ў будучыні. Гэта такая, як бы,
що ми з'являємося так само у серці, хтосьці ў сэрцы, хтосьці проста ва ўзросце, але так мы змяняем гэта стаўленне ад дэмакратычных сілаў, таму што менавіта у моладзі зараз ёсць інструменты ўплываць на дэмакратычныя сілы праз, па-першае, арганізацыі, у якія яны могуць уступаць, і праз арганізацыі ўплываць на нас, ці там даваць нейкія парады, рэкамендацыі да дзейнасці. Па-другое, гэта наўпросткі звяртацца ці да моладзевага наступу, выбачаюся, ці да прадстаўніцтва па моладзевай палітыцы, ці да офіса Святланы Ціханаўскай. Калі ёсць нейкія ідэі, мне падаецца, бар'ераў у моладзі зараз не нашмат больш, чым у простага насельніцтва, да простых беларусаў. Непростых беларусак. Непростых беларусаў, так. Таму гэта інструменты ёсць. Праблема ёсць у тым, што не ўся моладзь усё яшчэ дасведчаная пра тое, як і не ўсе беларусы агулам, дасведчаная пра тое, якія ёсць інструменты ўплыву на дэмакратычныя сілы, праз да якога можна звяртацца па якіх пытаннях і якія арганізацыі могуць дапамагаць у вырашэнні іх праблемаў зараз. Вось мы спрабуем гэта таксама прасоўваць, як распавядаць пра тое, што такое дэмакратычныя сілы, як яны дапамагаюць, да каго звяртацца, як на нас уплываць, як уплываць на дэмакратычныя сілы і як можна змяніць стратэгію агулам і там нейкія тактычныя дзеянні дэмакратычных сілаў у розных намерах там, да. Ну, тут варта проста яшчэ зазначыць, што пытанне ж не толькі ў тым, што хочуць ці не хочуць змяняцца дэмакратычныя сілы, проста часта вось гэты ўплыў на дэмакратычныя сілы ён мае пад сабой яшчэ патрэбнасць выходзіць публічна, так, там у нейкую камунікацыю, але часта, калі асабліва гэта нейкія вялікія, не ведаю, вялікія пытанні, ну, гэта за сабой цягне яшчэ там рызыку рэпрэсіяў, ну і проста людзям, я думаю, даволі некамфортна і цяжка выходзіць так у нейкую такую на больш шырокую публіку, калі ўжо да цябе не проста твае прыхільнікі так прыйдуць, скажуць так, давай рабі, а прыйдуць яшчэ нехта ў Фейсбуку напіша табе, што ты не прыгожы і думкі ў цябе дурныя і куды ты лезеш агулам, так, і гэта можа быць цяжка, але так, я проста ўжо хачу пазычыць тады ўсім маладзёнам, нават тым, хто не маіх, так сказаць, поглядаў лібертарна-прагрэсіўных, каб усё ж такі не ўключаліся, таму што я ведаю шмат там больш кансерватыўнай такой так плыні ідэалагічнай маладзёнаў, якія вось яны якраз кажуць, што а як мы тут залезем? У вас тут все нейкія лева-лібералы, мы тут і не прасунуцца ўжо нікуды. Мы таксама ж розныя. Мне падаецца, што вось наступ быў заўсёды знакаміты і з'яўляецца такім прыкладам таго, як мы бачым павінны выглядаць дэмакратычныя сілы, коордынацыйная рада. У нас у фракцыі усе, мне падаецца, прадстаўляюць розныя накірункі палітычнага спектру. Ну, лібертарнага. Ніжняя частка. Большага такога скосу туды, але мне падаецца, у нас ўсё ж такі ёсць і правыя, ёсць і кансерватыўныя прадстаўнікі, ёсць і цэнтрысты, ёсць і левалібералы, антыеўрапейцы, ёсць усе анархісты, і ўсе мы неяк ужываемся. І вось гэта інструменты, якія мы выпрацавалі для сябе для працы як у камандзе, мы таксама спрабуем данесці да дэмакратычных сілаў, да коордынацыйнай рады, да агулам усіх беларускіх палітыкаў, палітэс, тое, што адзінства можа быць дасягнутая праз рознасць меркаванняў. Тое, што людзі выказваюць розныя меркаванні наконт стратэгіі, наконт тактыкі, наконт дзейнасці, наконт палітычнага строю, не робіць іх ворагамі, і мы можам іх уключаць, што мы і вельмі паспяхова робім. Это правда. Дзякуй вялікі. Апошняе будзе пытанне не Лізе, паколькі ў яе будзе магчымасць у пятніцу на дэбатах з Мартынавай выказацца, Марго, але тут можа быць крыху на іншую тэму. У нас тут ужо в эфіры быў і Франак Вячорка, з якім мы абмяркоўвалі украінскі напрамак, якая магчыма супраца дэмсілаў з Украінай, якія перспектывы, калі будзе візіт нарэшце Ціханаўскай у Кіеў. Тое ж самае мы пазней абмяркоўвалі з Евгенам Магда. Да цябе пытанне. Як ты бачыцца вось супраца дэмсілаў Украіны? Ёсць перспектывы ці не? Зараз вельмі хочацца сказаць, што ёсць, таму што некалькі год таму мы спрабавалі працаваць на гэтым напрамку з моладзевымі арганізацыямі, выходзіць на нейкія партнёрствы з украінскімі арганізацыямі, таму што ёсць шмат накірункаў, у якіх мы бачым гэтая магчымасць для супрацоўніцтва. Па-першае, для дапамогі беларусамі, якія зараз знаходзяцца на тэрыторыі Украіны, і беларусы, якія проста хочуць дапамагаць Украіне праз розныя магчымасці, праз розныя інструменты. У
іх не была такой магчымасці просто з-за таго, якое было стаўленне зараз да беларусаў з боку украінцаў. То бок мы памятаем про тое, што беларускія арганізацыі стваралі нейкія пляцоўкі для таго, каб дапамагаць украінцам падчас пачатку вайны, ствараліся платформы, якія собіралі інфармацыю для украінцаў і для там іншаземных грамадзян таксама, як выехаць з Украіны бяспечна у дадзены момант. Ствараліся ініцыятывы падтрымкі для вайсковага накірунку. Ствараліся ініцыятывы валантэрскія, якія дапамагалі украінцам ва ўкраіне зараз. Але праз гэтыя нейкія маленькія ініцыятывы змянялася стаўленне украінцаў да беларусаў, але агулам просто была не ўсе украінскія арганізацыі былі настроены працаваць, супрацоўнічаць з беларускімі арганізацыямі просто праз тое, што яны неслі рэпутацыйныя рызыкі на сабе, і яны былі вымушаныя распавядаць украінскаму грамадству пра тое, што не, гэтыя беларусы хорошыя, гэтыя беларусы дапамагаюць украінцам. І вось гэтая рэпутацыйная цяга, якую яны на сябе неслі, яе зараз узяло на сябе украінская дзярж апаратура, скажем так, і яны распавядаюць зараз пра тое, што беларусы гэта ўсё ж такі тыя, з кім можна і трэба супрацоўнічаць. Таму у нас гэтая плыня і гэта жаданне было, і зараз вось будзе такая магчымасць яго ўсё ж такі прымяніць на практыцы і дапамагчы Украіне так, як мы бачым, тое патрэбна. Дякую вялікі. Ну што ж, развітваемся с Марго, развітваемся да наступнай сустрэчы з Лізаветай да пятніцы, дзе яна будзе удзельнічаць на пляцоўцы Еўрарады у дэбатах з Тацянай Мартынавай. Ну і потым будуць дэбаты іншых прадстаўнікоў іншых спісаў. Мы працягваем сваю працу. А я нагадаю, што у нас у эфіры зараз былі віцэ-спікерка Каардынацыйнай рады трэцяга склікання, прадстаўніца фракцыі «Моладзевы наступ», кіраўніца фракцыі «Моладзевы наступ», лідарка спісу «Наступ», ну і Лізавета Пракопчык, ну і Марго Ворыхава, яна прадстаўніца па справах моладзі і студэнцтва аб'яднанага пераходнага кабінета і чаліня фракцыі спісу «Наступ». І фракцыі таксама. І фракцыі таксама. Да сустрэчы. Жыве Беларусь. Сачыце за нашымі эфірамі і нашымі дэбатамі. Жыве Беларусь. Жыве вечна.